Ну, вось жа Лукашенко напярэдадні ажно цэлыя 2 хвіліны пагаварыў па-беларуску публічна. Дарэчы, вось цікава, чаму ён загаварыў па-беларуску. Ёсць такі жарт у нашай краіне пра тое, чым горш сітуацыя, тым больш можна пачуць беларускай мовы з вуснаў кіраўніка краіны. Тым часам пра эканоміку Лукашенко гаварыў і ў часе сённяшняй нарады ў Менску, што, праўда, па-расейску. Выказванні прагучалі ў духу снежаньскіх, расійска-беларускіх задушлівых, ці то яшчэ братэрскіх, ці то ўжо партнёрскіх абдымкаў. І ніхто ні з кім аб'ядноўвацца не будзе, і нафту мусова знайсці альтэрнатыўную расійскай, і пастаўкі яе пачаць не праз усходняга суседа, а, скажам, праз краіны Балты. Адным словам, без вялікага крэдыту пад маленькі адсотак адразу не разбярэшся, што тут да чаго. Аднак мы паспрабуем разабрацца разам з кіраўніком інфармацыйных праектаў агенцыі «Белапан», палітычным аглядальнікам Александром Класкоўскім, які ўжо з намі на відэасувязі з Менску. Спадар Александр, добрый вечер вам. Вітаю вас. Паслухайце, Лукашенко сёння, вось я ўжо згадаў, загаварыў пра то, што трэба нафту шукаць, трэба зараз яе закупляць, там не расійскую, а там іншую. Але мы ведаем, што гэта не першы раз такое было. Праз Украіну ён там з Турэччыны збіраўся, з Азербайджану цягнуць, з Венесуэлы нават збіраўся. І ўсё гэта цягнулася, ведаем, чым скончыцца. Вот зараз уздымаць тэму, якая дагэтуль уздымалася неаднойчы і поспехам не завяршылася. Навошта Лукашэнку? Ну гэта ж неяк нават палітычна не выглядае нейкай выгоднай манетай. Раней ўсё ж такі не было вось гэта падатковага манеўру, і сапраўды вось ранейшыя гэтыя спробы, пра якія вы згадалі, і за часамі Уга Чавеса, калі гналі гэтыя танкеры праз акіян, і потым ад азербайджанскага сябра Аліева і ад іранцаў спрабавалі. Усё ж такі гэта былі найперш такія піяраўскія жэсты, таму што расійская нафта была нашмат таннейшая. А цяпер вось гэты падатковы манеўр, ён пагражае, у гэтым прынцыповая фішка моманту, пагражае вывесці кошт расійскай нафты для беларускіх НПЗ менавіта на сусветны ўзровень. І тады тэарэтычна сапраўды якая розніца адкуль купляць. Дык вось у піку ў Маскве можа будзем там у шэйхаў купляць. Але гэта тэарэтычна, таму што па-першае, яшчэ на 5 гадоў будзе расцягнуты гэты манеўр, і на сёння я ўдакладняў у спецыялістаў на 20% ўсё ж такі расійская нафта таннейшая за сусветны кошт. Ужо з гэтай прычыны я думаю, што сёння гэта таксама пакуль толькі збольшая рыторыка пра альтэрнатыўныя пастаўкі нафты. Ну і потым, глядзіце, лагістыка ж таксама, ўсё ж такі і Мазырскі, і Наваполацкі завод, яны, як кажуць эксперты, сядзяць на трубе. Тут ужо гатовыя маршруты паставак. А весці танкерамі, ці там праз Украіну запускаць гэты нафтаправод Адэса-Броды, гэта вялікі клопат, гэта грошы зноў жа. Таму я думаю, што пакуль што гэта проста спроба падвысіць стаўкі ў тым самым торгу з Масквой. Ведаеце, хацелася працытаваць Лукашэнку снежаньскага, вось якраз наконт таго, што для Беларусі таннейшая атрымліваецца нафта, дык там яшчэ 3000 кіламетраў качаць надо. Паслухайце, ўсё-ткі, вось вы згадалі 5 гадоў расцягнецца гэта сітуацыя з падатковым манеўрам, пакуль нейкія кошты прыйдуць там да стабільнага нейкага паказніка. Я таксама глядзеў і знайшоў подписаны премьером России Дмитрием Медведевым проект стратегии минерально-сыровинной базы до 2035 года. И вот паводле гэтага документа у России нафты по сутнасці застаецца ледзьве там не на 7 гадоў. Яе-то больше, але тэхналогіяў няма, каб далей пампаваць. То калі вымяраць у часе вось гэты вадывіль Лукашэнкі Пуціна, ці можна сказаць, што самы скрайні тэрмін гэта вось 7 гадоў, пакуль нафта ў Расіі ёсць. Альбо, можа быць, нават будзе карацей, каб у Расіі яшчэ час быў, пакуль грошы ёсць, прысабечыць Беларусь. Ну, пра тэрміны можна дыскутаваць, але я б тут у іншым ключы казаў, што даўным-даўно трэба было ўвогуле саскокваць з гэтай нафтагазавай іголкі і рабіць рэформы ў эканоміцы, пазбаўляцца ад гэтых вось монстраў сацыялістычнай індустрыі, якія жаруць гэтыя энергарэсурсы без усялякай меры, а прыбыткаў не даюць, і рабіць стаўку на
менавіта высокатэхналагічныя нейкія сектары. Тут нібыта спахапіліся, але зноў жа сістэма інертная, сістэма непаваротлівая. Можа, няма ліха без добра. Вось гэты ультыматум Медведева, ён у нейкай ступені, сёння літаральна я прачытаў там уже нейкі указ пра тое, што скарачаюць падтрымку дзяржсектару, што ўжо вельмі жорстка, толькі на асобныя праекты будуць грошы казённыя вылучаць. Ну, дзякуй Богу, але гэта трэба было даўным-даўно рабіць. Можа, нейкія такія пакрысе крокі будуць зроблены. Можа, з МВФ дамовяцца. Гэта таксама рэформы, і можна таннейшыя значна крэдыты атрымліваць ад захаду, чым ад Расіі. Але у мяне няма вялікіх спадзеваў, што нейкая крутая тут ломка эканомікі пачнецца. Найхутчэй, што я думаю, перспектыва такая, што беларусы пачнуць проста бядней жыць цягам найбліжэйшага часу. Ведаеце, вось яшчэ наконт такіх прыкметаў, што, магчыма, Лукашенко адварочваецца ад Расіі, спрабуе шукаць нейкую альтэрнатыву. Канешне, пры жаданні можна назбіраць добрую жменю, але разам з гэтым, калі ласка, сённяшняя ж навіна пра тое, што прэм'ер Беларусі Сергей Румас падпісаў вось гэтую пастанову аб стварэнні якраз беларускай вось гэтай групы па інтэграцыі з Расіяй, вось па гэтай глыбіннай інтэграцыі. То што мы маем і што насамрэч адбываецца? Прыгожыя папросту словы і вось гэта жменя, якой можна памахаць перад носам беларусаў, а насамрэч праца па глыбіннай інтэграцыі. Ці ўсё-такі наадварот, гэта цягнуць час, давайце яшчэ адну групу створым, потым камісію па нагляду за гэтай групай, а пакуль што пакрысе адрываемся ад Расіі. Вы да чаго схіляецеся? Да другога варыянту, калі казаць коротка, тому што гэта яшчэ савецкая завядзёнка, калі хочаш пахаваць нейкае пытанне, трэба стварыць групу, камісію і бясконца там дыскутаваць. Я думаю, што менавіта на гэта спадзяецца беларускі бок, што трэба неяк замурыжыць, груба кажучы, гэту працу пра паглыбленую інтэграцыю, як гэта ўжо было, ёсць жа досвед, таму што на пачатку 2000-х гадоў Масква было ўжо прыціскала з гэтай адзінай валютай і гэтак далей. Лукашенко збіраў нарады, нават Богданкевіча апальнага паклікаў, каб той сказаў, што не трэба нам адзінай валюты, да і сам Лукашенко сказаў, што ён за заробкам у Крэмль ездзіць не будзе. Потым сказалі, што добра, давайте тады два эмісійныя цэнтры зробім. Тут ужо Масква ў яе шары на лоб палезлі, таму што даць беларускаму кіраўніцтву друкаваць грошы там на пасяўныя, на лядовыя дворцы, это ўсё капец, разараць нават і Расію. Таму пахавалі тады, спадзяюцца пахаваць і цяпер, а тым часам, ведаеце, як гэта па-руску, з паршывай овцы хоць шерсці клок, хоць нейкую кампенсацыю ўсё ж такі атрымаць. Ці як там у Ільфа і Петрова, утрам деньги, вечером стулья. Я думаю, што беларускі бок разлічвае на такую тактыку, але тут пытанне, наколькі моцна закусіў цуглі Крэмль, бо відавочна, што гэта было чыста палітычнае рашэнне. Сёння на нарадзе Лукашенко сам здзіўляўся, што нібыта восенню ўжо была справа на мазе, ўжо ўрады дамовіліся пра кампенсацыю, раптам гэты ультыматум. Гэта лішні раз даказвае, што там у Крамлі прынялі палітычнае рашэнне даціскаць беларуска у даўкосі партнёра. І наколькі далёка і жорстка пойдзе Пуцін у гэтым пытанні, гэта пакуль не ясна. Як і не ясна, наколькі рашуча і адэкватна будзе дзейнічаць у гэтай крытычнай сітуацыі беларускі бок. Ну вось, уласна, наконт даціскання, ці можна якраз гэтым патлумачыць усе вось гэтыя заявы Лукашэнкі, дастаткова можна было б сказаць, што скандальныя, у піку Крамлю, як спробу дагрукацца да Крамля, які вось сказаў вуснамі Медведзева, што давайце альбо інтэграцыя, альбо давайте ідзіце без нас куды-небудзь, і маўчаць, таму што, ну все, ты там можаш нам прапановваць што заўгодна, але мы выставілі свае ўмовы, і як толькі ты прыйдзеш да гэтых умоваў, тады будзем размаўляць. І таму Лукашенко вось так ужо скача і туды, і сюды, каб неяк выцягнуць іх на размову. Я думаю, што ўсё ж такі, калі Лукашенко кажа, што вось мы будзем трымацца за суверэнітэт і не здамо, гэта сапраўды пазіцыя цвёрдая. Ну, тут пытанне, наколькі ўзвышаныя пры гэтым матывы. Я думаю, што матывы якраз самыя такія прыземленыя, гэта утрымаць уладу, утрымаць крэсла, і менавіта таму Лукашенко будзе сябе тут паводзіць цвёрда, таму што ён разумее, гэта мне трошкі смешна, калі там расійскія ўсялякія каментатары пачынаюць
пачынаюць разважаць, а ці згодзіцца ён там на віцэ-прэзідэнта саюзнай дзяржавы, на губернатара. Ніколі не згодзіцца, ён разумее, што гэта капец для яго, для ягонай улады, для ягонай перспектывы, таму што сёння ты губернатар, заўтра табе надзелі кайданкі і ты у турме. Таму у гэтым сэнсе ён будзе упірацца рогам, так бы мовіць. Іншая рэч, што тут трэба не проста упірацца, а трэба і рэформы праводзіць, трэба і ладзіць дыялог з грамадствам, трэба нейкім чынам перабудоўваць усё жыццё ў Беларусі. А гэта для кіроўнага рэжыма яшчэ страшней, чым Масква. У гэтым выпадку атрымліваецца, што супадае, прынамсі, такі пасыл і ва ўладаў, і ў дзяржаву, што, праўда, з розным напаўненнем, але гэтак далей жыць нельга. Дзякуй вялікі вам за размову. Я спадарству хачу нагадаць, кіраўнік інфармацыйных праектаў агенцыі «Белапан», палітычны аглядальнік Александр Класкоўскі.